Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым шаноўным экспертам, палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем уже. Мы тут сёння нешта тут актыўна венгерскія выборы каментуем, аглядаем, аналізуем. Давайте з іх і пачнем. Ці былі у вас ружовыя акуляры, калі вы паглядзелі на Мадзяра, калі стала вядома, што ён выйграе, якія былі спадзяванні і ці варта ачароўвацца еўрапейскімі палітыкамі сёння? Я пачаў бы з таго, што на гэтых выбарах пакуль усё чакана. Калі паглядзець на сацыялагічныя пытанні, якія былі, я маю на ўвазе незалежныя сацыялагічныя пытанні, ну дык тыя дадзеныя, якія яны падавалі перад гэтымі выбарамі, то бок упэўненая перамога партіі Ціса Мадзяра, яно так і адбылося. Так што там фактычна нават я трошкі больш упэўнены, ён перамог. Гэта першы момант. Тыя выказванні, якія ён зараз робіць па розным пытанням, пачынаючы з Украіны, тое, што тычыцца лёса Орбана, і тое, што тычыцца венгерскай унутранай палітыцы і іншае з адносінаў з еўразвязам, адносіны са Злучанымі Штатамі, стаўленне да Расіі. Тут увогуле няма нічога дзіўнага. У прынцыпе, гэта тое, што можна было чакаць. Трошки цікавыя, канешне, рэчы ідуць звязаныя са знешняй палітыкай. Чаму? Накірунку унутранай палітыкай, што тычыцца эканамічнае становішча, там сапраўды ёсць праблемы, і што тычыцца барацьбы з карупцыяй, ну гэта ўсё тыя тэмы, якія Мадзяр закрануў падчас выбараў, падчас прадвыбарчай кампаніі. Гэта былі цэнтральныя тэмы. Ён пазбягаў выказванняў наконт знешняй палітыкі. Там не было ніякіх выказванняў асаблівых наконт Злучаных Штатаў, наконт Еўропы гаворка ішла, што па лепшым стасункі вернем Венгрыю ў Еўропу. Вось у адносінах да Расіі там была досыць такая крытычная рыторыка, але не такая ўжо асабліва антырасійская, і звязаная перш з тым, што Расія падтрымлівала Орбана, і прычым рабіла гэта досыць відавочна. Таму крытыкаваць Орбана менавіта з гэтага пункта гледжання, як такога траянскага коня Расіі ў еўразвязе, чалавек, які працуе на Расію, адпавядае расійскім інтарэсам, гэта было слушна і лагічна, і Мадзяр гэта таксама рабіў. Тэмы Украіны ён пазбягаў, бо ведаў, што з гэтай тэмай дадатковыя галасы не атрымаеш. Зараз ён пачаў выказвацца на гэты конт, і тое, што ён агучыў, ну нічога такога дзіўнага не было. Там у мяне не выклікала гэта ніякіх пытанняў. У рэшце рэшт, гэта прыкладна тое, што я ад яго і чакаў. Вы ў сваім тэлеграм-канале, дарэчы, раю ўсім падпісвацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана, калі хтосьці гэтага не зрабіў. Ну і найперш, можа быць, для тых, хто гэта зрабіў ужо, падпісвайцеся на яго YouTube канал. Адкажам за свет. Ну вот, за свет не за свет, но давайте вось адказваць за тое, што адбываецца ў гэтым свеце. Спадар Александр, вы, аналізуючы вынік гэтых выбараў, написали у себе: проиграла найперш Россия, бо Орбан быў важны для яе як свайго рода траянскі конь у ЕС. Цяпер жа конь сышоў з дыстанцыі. Ну, сапраўды зараз Кремль у сваіх планах адносна уплыву, там уздзеяння, там прасоўвання сваіх інтарэсаў на ЕС поставлены у складаную ситуацию. Як вы оцениваете? Есть же там кони не кони, но такие троянские овечки маюцца у іх у загашнику. Ситуация у іх непрыемная. Ну давайте пачнем з венгерскага напрамку. Там яна непрыемная ў двух момантах. Першае, што Орбан увогуле прайграў. Нават тры моманты. Другое, што ён прайграў, што апазіцыя атрымала 2/3.
Две траціны гэта значыць яны могуць істотным чынам змяніць і канстытуцыю, яны могуць адмяніць шмат таго, што ўрад Орбана зрабіў пачынаючы з 2010 года, то бок знішчыць сістэму Орбана зараз цалкам магчыма. Ёсць такі ў Мадзьяра шанец, ён выглядае досыць рашуча, думаю, што будзе гэта рабіць. Самае дрэннае для Орбана гэта запланаваны закон, якім будзе абмежаваны тэрмін для прэм'ер-міністра знаходзіцца ва ўладзе. То бок Мадзьяр гэта абяцаў падчас прадвыбарчай кампаніі, што толькі 2 тэрміны будуць магчымыя. У яго такая магчымасць ёсць, гэта першы тэрмін, потом будзе другі тэрмін магчыма, а там, калі што, можна будзе змяніць канстытуцыю, але дрэнна гэта для Орбана. То бок, калі гэтая змена будзе ўведзена, Орбан страціць магчымасць на дадзены момант страціць магчымасць зноў заняць адпаведнае прэм'ерскае крэсла. То бок ён ужо па сутнасці 20 гадоў знаходзіўся на гэтай пасадзе, 4 гады напрыканцы 9-х, на пачатку нулявых, а потым пачынаючы з 2010 года. Канешне, і ў гэтай сітуацыі ёсць пэўная магчымасць. Можна калі Фідэс пераможа на наступных выбарах, атрымае 2 траціны, то можна ізноў адмяніць гэтую папраўку і зноў прапанаваць адпаведнае крэсла Орбану. Гэта ўсё тэарэтычна магчыма, але ўсё ж такі досыць складана, тым больш, што ніхто не ведае, у якім стане будзе Фідэс праз тыя самыя 4 гады, наколькі паспяховы будзе Мадзьяр. Калі Мадзьяр будзе паспяховы, то можа і ад гэтай партыі амаль нічога, я маю на ўвазе Фідэс Орбана, амаль нічога і не застанецца. То бок перспектывы вяртання Орбана, з якім Расія шчыльна супрацоўнічала, добра супрацоўнічала, но сёння кажуць, што ён не быў сябрам для іх, прабачце, я тады не ведаю. Калі Орбан ім ужо не сябра, ты хто застаецца? Там толькі Лукашенко. Акрамя Лукашэнкі, напэўна, такіх сапраўдных сяброў больш і няма, хаця сапраўдны гэта такое. Гэта рэч такая. Так ці інакш, Венгрыю яны страцілі. Хто яшчэ застаецца? Застаюцца 2 ўрады ў Еўропе, якія досыць на дадзены момант. Тут жа сітуацыя дынамічная, падзеі змяняюцца, могуць і ў іншых краінах хтосьці такі цікавы і прывабны для Расіі прыйсці. Но на дадзены момант гэта 2 ўрады, якія ў прынцыпе, я не буду казаць, што яны працуюць на Расійскую Федэрацыю, гэта перабольшванне відавочна, але чыя палітыка супадае ў пэўнай ступені з інтарэсамі Расійскай Федэрацыі. Гэта перш за ўсё Славакія і ў меншай ступені Чэхія. Але такіх амбіцый, як у Орбана, няма ў прэм'ер-міністра Славакіі Фіца, і тым больш няма ў прэм'ер-міністра Чэхіі Бабіша, які куды больш асцярожны і куды больш прагматычны ў сваім стаўленні да Расійскай Федэрацыі. То бок Фіца гэта той чалавек, які тэарэтычна найбольш падрыхтаваны, каб стаць вось тым самым траянскім канём Расійскай Федэрацыі ў еўразвязе. Ці жадае ён гэта? Не жадае. Ці падрыхтаваны ён да гэтай ролі? Не падрыхтаваны. У яго няма ні харызмы, ні амбіцый, ні жаданняў такіх, як яны былі у Орбана. Ён не разглядае сябе, як гэта рабіў Орбан, не разглядае сябе ў якасці гульца сусветнага маштабу. Так што такой фігуры ў іх няма, і калі вось зараз сыходзіць Орбан, то куды больш асцярожна будзе паводзіць сябе той жа Фіца, які шмат у чым арыентаваўся на Орбана. Калі вы паглядзіце на пытанні санкцыяў, як яны абмяркоўваліся ў еўразвязе, дык звычайна ў якасці такога лакаматыва заўсёды праходзіў Орбан, які выказваў сваю пазіцыю і быў гатовы ісці супраць усіх астатніх. Фіца, хутчэй, быў такі чалавек, які далучаўся. Вось заўсёды першы Орбан, а мы далучымся. А мы разам пойдзем. А вось калі Орбан ужо не побач з намі, не ведаю, я думаю, што мы можам, і ўжо, дарэчы, выглядае так. Нават тыя выказванні Фіца, якія ідуць пасля венгерскіх выбараў, яны сталі куды больш асцярожнымі. Так што Фіца не заменіць Расійскай Федэрацыі Орбана. І на дадзены момент такога новага Орбана у Расіі ў еўразвязе няма. І наўрад ці будзе чалавек, які гатовы быў ісці
ісці ў супрацоўніцтве з Расіяй настолькі далёка, як гэта рабіў Орбан. Так што гэта пэўная праблема для Расіі. Гэта так. Ведаеце, спадар Александр, я чытаў такое выказванне, ну, можа быть, не скажем, что это там паліталагічнае, але просто людзей з Ізраіля, якія выказваліся з нагоды вось вынікаў гэтых выбараў. І сярод іншага прачытаў такое: не, мы, конечно, там разумеем, там дэмакратычныя каштоўнасці, ўсё астатняе, але Орбан быў как бы на баку Ізраіля. Якім будзе гэты мад'яр, невядома. Не, мы, конечно, за каштоўнасці, але для нас, для ізраільцян, найперш Ізраіль, найперш нашыя інтарэсы. Такі прагматычны падыход. І мне падаецца, нам, беларусам, гэтага часам не хапае, такога прагматычнага падыхода і погляд на ўсё са свайго беларускага глобусу. Вот давайте з гэтага глобусу беларускага паглядзім таксама на гэтыя падзеі. Для Беларусі, для нармальнай Беларусі. Вот гэтая сітуацыя, гэтыя выбары, што азначаюць ці могуць азначаць? Давайте паспрабуем, но пачну я ўсё ж таки з ізраільскай рэмаркі. Там сітуацыя зусім не такая простая. З аднаго боку, Орбан займаў праізраільскую пазіцыю. Гэта факт. У Орбана былі выдатныя стасункі і застаюцца выдатныя стасункі з ізраільскім прэм'ер-міністрам Беньямінам Нетаньяху, і ў гэтым сэнсе Нетаньяху трэба аддаць належнае. У адрозненне ад усіх тых, хто карыстаўся, іншых людзей, якія карысталіся паслугамі Орбана, называлі яго сябрам, жадалі яму поспеху на выбарах, што яны ўсе зрабілі? Яны адвярнуліся ад гэтых выбараў. Нават у Расіі гэта было асабліва красамоўна, калі раптам Пяскоў падкрэслівае, што Орбан, аказваецца, ніякім сябрам Расіі не быў, што яны наўпрост вялі з ім дыялог. У гэтым сэнсе Нетаньяху павёў сябе прынцыпова і сказаў, што гэта мой сябар, і я адданы, застаюся адданы гэтаму сябру. Так што ў гэтым сэнсе Нетаньяху у сэнсе палітычнага сяброўства можна аддаць належнае. Але ізноў жа, палітыка Орбана, яна была досыць супярэчлівая. З аднаго боку, ён падтрымліваў Ізраіль, стаяў на баку прэм'ер-міністра Нетаньяху. З другога боку, ён досыць актыўна выкарыстоўваў у сваіх прадвыбарчых кампаніях і ўвогуле ў сваёй агітацыі і прапагандзе антысеміцкія наратывы. Асабліва падчас прадвыбарчай кампаніі. Гэта тычылася і асобы Джорджа Сораса, дзе падчас мінулых кампаній ішла адкрытая гульня з антысеміцкімі стэрэатыпамі, падчас кампаніі, накіраванай супраць філантропа Сораса. І гэтым разам, у 2026 годзе, тая кампанія, якую Орбан і яго партыя Фідэс вяла супраць Владзіміра Зеленскага, а Зеленскі быў фактычна намаляваны галоўным ворагам у Венгрыі падчас гэтай кампаніі, у гэтай кампаніі таксама былі антысеміцкія рысы. Беньямін Нетаньяху на гэта зачыняў вочы, заплюшчваў вочы, па прынцыпу, галоўнае, што Орбан стаіць на баку Ізраіля, тое, што ён там карыстаецца раз-пораз антысеміцкімі наратывамі, такая справа непрыемная, але што тут зробіш, калі венгерскім выбарцам гэта падыходзіць. Я не думаю, што істотным чынам зменіцца пазіцыя Венгрыі ў дачыненні да Блізкага ўсходу зараз. Яна можа быць больш праеўрапейскай, то бок не настолькі праізраільскай, але вось гэтае ўяўленне, што Петр Мадзяр можа стаць новым усходнееўрапейскім альбо сярэднееўрапейскім Педро Санчесам, маецца на ўвазе прэм'ер-міністр Іспаніі, у якога усе тэмы пачынаюцца і заканчваюцца тэмы Ізраіля. Іншых ворагаў у гэтым свеце не засталося, іншых краінаў, якія парушаюць правы чалавека, у іспанскага прэм'ера не засталося. Там проста фіксацыя на ізраільскай тэме, яна таксама зразумелая з унутрыпалітычных прычынаў, у яго адпаведная коаліцыя з радыкальна антыізраільскіх і часткова антысеміцкіх партый, і каб заставацца разам, каб не парушаць гармонію, так бы мовіць, у гэтай коаліцыі, улічваючы настроі, які ў Іспаніі пануюць, асабліва ў Каталоніі альбо ў краіне баскаў, таму і робіцца стаўка на адпаведную тэму. Гэта што тычыцца Ізраіля. Цяпер што тычыцца Беларусі. Давайте пачнем з Орбана. Для Орбана Беларусь
такой важнай краінай ніколі не з'яўлялася. У яго былі асаблівыя стасункі з Расіяй, і я, наколькі мне падаецца, ён разглядаў Беларусь як такі дадатковы напрамак сваёй расійскай палітыкі. Там былі эканамічныя стасункі, таксама ён быў пэўным лабістам беларускіх лукашэнкаўскіх інтарэсаў рэжыма Лукашэнкі, назовем гэта так. У Еўропе ён пазіцыянаваў сябе як праціўнік санкцый, але трэба адзначыць, калі справа даходзіла да таго, каб прымаць санкцыі супраць Беларусі, тут Орбан паводзіў сябе досыць спакойна. Звычайна ён выказваў пазіцыю, што ў прынцыпе супраць гэтых санкцый, бо яны нічога не даюць, але калі справа даходзіла до таго, ці будзе вета з венгерскага боку, гэтага вета не было. Але прыемныя моманты былі ў супрацоўніцтве Лукашэнкі і Орбана. Напрыклад, тое, што менавіта вета Венгрыі прадухіліла сумесную заяву Еўразвяза у 2025 годзе з асуджэннем так званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Былі візіты міністра замежных справаў Венгрыі Сіярта, былі розныя, тая ж гісторыя з дыпламатамі венгерскімі, з паслом Венгрыі, якая ўручыла даверчыя граматы Лукашэнку. То бок гэтыя асаблівыя стасункі былі. І Венгрыя ў пэўным сэнсе была для рэжыма Лукашэнкі такім акном у Еўропу. Той рэжым, той урад, скажем так, будем больш карэктна, які імкнуўся прасоўваць ідэю дыалога з рэжымам Лукашэнкі. Па прынцыпу, вось мы ж размаўляем, усё добра, яны там нам прымаюць, мы абменьваемся думкамі, чаму у прынцыпе не. Вось чаму вам, еўрапейцы, не зрабіць тое ж самае. Адкрытым, дарэчы, яшчэ застаецца іншае пытанне. Віктор Орбан, і гэта вядома, досыць моцна паўплываў на еўрапейскую палітыку сённяшняй амерыканскай адміністрацыі. У яго былі выдатныя, напэўна, застаюцца выдатныя стасункі з Дональдом Трампам. Яны абменьваліся думкамі. І я не выключаю, што ідэя амерыканцаў весці дыялог з Лукашэнкам, весці перамовы з Лукашэнкам, рабіць нейкія здзелкі з Лукашэнкам, магчыма, гэта таксама была адна з парадаў Віктора Орбана. Магчыма, калісьці ён напіша мемуары, альбо адкрыюцца архівы, альбо нехта з беларускага боку пачне выказвацца. Магчыма, мы даведаемся, што і ў гэтым напрамку Віктор Орбан адыграў пэўную ролю. У яго былі амбіцыі як у палітыка еўрапейскага маштабу, які пазіцыянаваў свае сябе ў якасці такога кантакта, моста паміж Расіяй і Беларусю з аднаго боку, а з другого боку Еўразвяз. Што тычыцца сённяшняга венгерскага ўрада, то тут трэба проста прыслухоўвацца да таго, што кажа Петр Мадзяр. Уся кампанія была пабудавана такім чынам, каб паказаць палітыку Орбана абсурднай. Што чалавека цікавіць, як казаў Мадзяр, як там справы у аятолаў у Іране, яго цікавіць, што адбываецца в Украіне пераважна. Ён вельмі цікавіцца лёсам Еўразвяза і пастаянна паўтарае, што хутка ўсё скончыцца, Еўропа сябе знішчае і іншае, але ён абсалютна нічога не робіць, каб перамагчы карупцыю ў Венгрыі, каб палепшыць эканамічную сітуацыю ў Венгрыі. Таму Мадзяр і казаў падчас прадвыбарчай кампаніі, кажа зараз, што мы маленькая краіна, мы павінны займацца не міжнароднай палітыкай, мы павінны займацца сваімі справамі. І што ён, як прэм'ер-міністр, ён прыйшоў, каб вырашаць справы Венгрыі, не справы Расіі, не справы Украіны, не справы Еўропы, не міжнародную палітыку, а менавіта справы Венгрыі. То бок, мне падаецца, што вось гэтыя амбіцыі, якія былі ў часы Орбана, што яны застануцца ў гісторыі, і сённяшні ўрад, новы ўрад, які прыйдзе, не сённяшні, а той ўрад, які прыйдзе, ён проста будзе куды менш займацца міжнароднымі справамі. Што тычыцца курса ў адносінах да рэжыма Лукашэнкі, я думаю, што вось гэты асаблівы венгерскі шлях, ён скончаны. І Мадзяр, хутчэй за ўсё, будзе рабіць так сама, як і робяць большасць еўрапейскіх краінаў. Гэтай асаблівай пазіцыі не будзе. Цікавы момант, мне падаецца, яшчэ ў тым, што ён падкрэслівае, што важную ролю
у будучай знешняй палітыкі Венгрыі увогуле сярод тых партнёраў Венгрыі у будучыні будзе адыгрываць Польша. Так што я думаю, што на той курс, які зойме, які тую знешнюю палітыку ў дачыненні да ўсходнееўрапейскіх краінаў, у тым ліку для Беларусі, якую будзе правадзіць гэты ўрад, на яго паўплывае таксама і Польша. Што Мадзяр раптам стане правадніком беларускіх інтарэсаў, што ён вельмі моцна зацікавіцца беларускімі справамі і будзе прасоўваць нейкую асабліва жорсткую палітыку ў дачыненні да Лукашэнкі, я ў гэта не веру. Мне падаецца, што беларускі вектар ён і ў часы Орбана такой ужо сур'ёзнай ролі не адыгрываў, а зараз у часы Мадзяра ён стане яшчэ больш маргінальным. Ну гэта, канешне, не выключае, што магчымыя сустрэчы Мадзяра і Ціханаўскай. Я думаю, што гэта цалкам магчыма. Сустрэча Мадзяра і Лукашэнкі, хутчэй за ўсё, калі ўвогуле раптоўна. Такі фармат ёсць. Венгрыя фармальна удзельнік Савету міру Трампа, але пакуль невядома, ці будзе працягваць Мадзяр заставацца і працаваць у гэтым фармаце. Калі будзе саміт Савету міра, Венгрыя будзе удзельнічаць, і Лукашэнку Путін дазволіць паўдзельнічаць таксама, магчыма, яны у гэтым фармаце сустрэнуцца, магчыма, нават рукі паціснуць. Але нечага такога большага, прынцыповага, важнага я не бачу. Вось, дарэчы, цікавы момант наконт сустрэчы Мадзяра з Ціханаўскай. Вы гэтага не выключаеце. Франак Вячорка у нас учора ў эфіры сказаў, што праз пару месяцаў, калі там ужо утрасуцца збольшага нейкія там першасныя пытанні унутраныя, якія паўстануць перад Мадзярам, яны пачнуць працаваць над магчымым візітам, здзяйсненнем візіта там ці сустрэчы Ціханаўскай і Мадзяра. Праўда, у той жа дзень у нас быў Яўген Магда у эфіры, які сказаў, што ён, конечно, не выключае такой сустрэчы, прычым кажа, што хутчэй нават Ціханаўская, відаць, з Мадзярам сустрэнецца, чым з Зяленскім. Але ён мае рацыю з майго пункту гледжання. Але на ваш погляд, калі вы кажаце, што ўсё ж таки больш паглыбленае будзе новае кіраўніцтва Венгрыі ва ўнутраныя праблемы свае, не будзе там асабліва заглыбляцца ў беларускую тэматыку увогуле, то навошта яму гэтая сустрэча і ці будзе нейкая супраца з дэмсіламі? У гэтай сустрэчы ёсць сэнс, таму што калі ты показваеш, асабліва сваім еўрапейскім партнёрам, што ты парываеш з тым курсам, які быў прарасійскім курсам Орбана, што зараз ты праводзіш іншы курс на супрацоўніцтва, на еўрапейскае супрацоўніцтва, дык чаму ж не сустрэцца цябе са Святланай Ціханаўскай, якую прызнае Еўразвяз, якой ён супрацоўнічае. Тым больш, што рызыкі, калі ўвогуле можна казаць пра нейкія рызыкі ад гэтай сустрэчы, яны для Мадзяра амаль не існуюць. Не спадабаецца это Лукашэнку. І што? А што той Лукашэнка ўвогуле азначае для Венгрыі? Ёсць пэўнае эканамічнае супрацоўніцтва. Тыя праекты, якія прасоўваў сённяшні дзеючы ўрад. Я думаю, што і ў гэтым сэнсе, калі гэтыя праекты не супярэчаць еўрапейскім санкцыям, там у той жа галіне атамнай энергетыкі і іншае, дык, магчыма, Мадзяр і не будзе супраць. А чаму? Чаму, рэшце-рэшт, быць супраць? А калі Лукашэнку там нешта не падабаецца, дык Мадзяр ж паказвае, што яму ўсё роўна, яму нават у выпадку Пуціна ўсё роўна. Уже адкрытым тэкстам кажа, што з Пуцінам яму размаўляць няма пра што. Не цікава. Можа прыйдзецца, калі Пуцін палічыць патрэбным, калі Пуціну будзе што сказаць, хай тэлефануе. Тады Мадзяр гатовы з ім паразмаўляць. А неяк актыўна выходзіць на кантакт, не. Ён не збіраецца. І гэта прынцыпова іншая пазіцыя. Што рабіў Орбан? Орбан жа і ў Маскву ездзіў, і тэлефанаваў, і падкрэсліваў, як важна яму гэтае супрацоўніцтва з Расіяй. Што кажа Орбан? Што кажа Мадзяр, прабачце? Сябрамі мы не будзем. Гэта не выключае супрацоўніцтва ў розных напрамках, тым больш, што Венгрыя, дзякуючы Орбану, па-ранейшаму вельмі залежная
ад расійскіх энерганосьбітаў. І ў гэтым выпадку, калі ты такі залежны ад расійскіх энерганосьбітаў і, напрыклад, цябе прапануюць сустрэцца, ну вось не ведаю, я просто фантазіямі займаюся. Вось паступіць такая прапанова, напрыклад, Мадзьяру сустрэцца з Уладзімірам Карамурзой альбо з Ілёй Яшыным альбо Юліяй Навальнай і іншымі вядомымі прадстаўнікамі расійскай апазіцыі, якія знаходзяцца за межамі. Тымі людзьмі, якія з'яўляюцца яшчэ асабістымі ворагамі Владзіміра Пуціна. Ну вось тут мае сэнс паразважаць. Вось можна, канешне, сустрэцца з спадарняй Навальнай альбо са спадаром Яшыным. А што гэта ў рэшце рэшт будзе азначаць для энерганосьбітаў? Ці не ўзнікнуць дадатковыя праблемы праз такую сустрэчу. Таму ў гэтым выпадку такі прагматык, як Мадзьяр, а ён перш за ўсё прагматык, ён робіць уражанне вельмі прагматычнага чалавека. Чалавек, у якога ёсць, зразумела, пэўныя каштоўнасці, гэта не апартуніст кшталту Орбана, там каштоўнасці куды больш, але прагматызм ён, безумоўна, там прысутнічае. Ён відавочны, і Мадзьяр яго падкрэслівае. А калі гаворка ідзе пра Ціханаўскую, ну а чаму не сустрэцца? У чым тут праблема? Гэта добра выглядае знешне. Гэта ацэняць еўрапейцы. Гэта будзе прыемная сустрэча. Ну а што там Лукашенко пакрыўдзіцца, што яму там не спадабаецца? Ну так гэта яго праблемы. Вось. Нейкая падтрымка для дэмакратычных сіл з боку Венгрыі, каб там нешта так грунтоўна змянілася, не ведаю, каб яны сталі падтрымліваць не беларускія незалежныя медыа, ну я просто ізноў жа у тэорыі. Мне гэта выглядае малаверагодным. І тут ізноў жа магу працытаваць Мадзьяра, які кажа пра гэты крэдыт дапамогі Украіне, што так, гэта ўсё важна. Ён разумее, што Украіна стала ахвярай агрэсіі, але, прабачце, у нас цяжкае эканамічнае становішча. Мы не можам дазволіць сябе выдаткоўваць грошы. У Орбана ж там зусім была іншая рыторыка. Там быў шантаж, там былі пагрозы, там былі заявы пра тое, што Украіна нібыта сама вінаватая ў тым лёсе, які ён напаткаў. Не, гэта нічога няма ў Мадзьяра і не будзе, я думаю. В гэтым сэнсе у яго еўрапейская пазіцыя. Але яго пазіцыя, яна сфокусаваная на Венгрыі. Нас, як ён кажа, для нас самае галоўнае гэта венгерскія інтарэсы. Мы не тая краіна, якая ў стане займацца ўсім светам. Так што нейкай такой раптам сур'ёзнай, якаснай падтрымкі з боку Венгрыі для беларускіх дэмакратычных сілаў, я думаю, гэтага не будзе. Не будзе падтрымкі Лукашэнкі. І не будзе лабіравання інтарэсаў Лукашэнкі, чым займаўся Віктор Орбан. І гэта ўжо добра з пункта гледжання дэмакратычных сілаў. Узгадалі не на ноч глядзячы хорошых рускіх, і з гэтай нагоды просто ўжо зачапілі. Сустрэў сёння у сацыяльных сетках допіс аднаго з такіх хорошых рускіх, які вораг Пуціна, які вымушаны быў з'ехаць з Расіі і жыве зараз у Еўропе. Але ён прыгадвае, што зараз гэтая выбарчая кампанія фактычна прайшла пад лозунгам «Рускія домой». І как бы можна сказаць, што гэта ўсё ішло на адрас Орбана, і які вось как бы цалаваўся у дзёсны з Пуціным, прапуцінскі і ўсё астатняе, што маўляў, Пуцін Орбан, бяры свайго сіяртру і давайте ў Москву домой, дзе ваш сапраўдны дом. Але піша вось гэта насамрэч-то гэта скіравана не супраць Орбана, а супраць усіх рускіх, якія ёсць асабліва ў Венгрыі, што маўляў, і сітуацыя это такая, што нават калі уявім сабе памарым, Расія стала дэмакратычная, разагнала КГБ расійская, разагнала ўсе спецслужбы, сталі хорошымі людзьмі, вось гэтыя рускія домой і антырускі наратыў
у венграў все одно будзе. А таму, кажа, не цікава мне это Венгрыя, не хочу я нічога з ей мець вот і з яе мадзярам. Вот как бы Орбана можна как бы не любіць, але пры ім такога не было. И как бы думаешь, а вот как-то у человека не складывается, что у венгерской нации есть свои некие такие болевые кропки кшталту 1956 года. Ці яшчэ что-нибудь, это неяк улічваецца, не улічваецца. Вот ці можа быть сапраўды такая змена некай вот палітыкі у Европе антымігрантской, что тут как бы, ну вот потрапила аккурат таки одно на другое наклалася, и поэтому лозунг ужили. А так вся Европа асабліва супраць мігрантаў, и тут вот как бы все ў тренде. Як вы оцениваете? Ну, Европа, конечно, яна розная. Но калі ўзяць падзеі 56 году, венгерскае паўстанне, альбо якую часто таксама рэвалюцыяй называюць, то гэта бадай галоўная гістарычная падзея у венгерскай гісторыі 20 стагоддзя. І адначасова гэта таксама гістарычная траўма. Калі ўзяць гістарычную палітыку Орбана, дык падчас ягонага першага прэм'ерскага тэрміна напрыканцы 90-х, у пачатку нулявых, тэма паўстання 56 года адыгрывала сапраўды вельмі важную ролю. Это былі часы толькі пасля заканчэння камуністычнай эпохі, і яшчэ было куды больш людзей, якія перажылі гэтае паўстанне. І таму гэтай тэмы, а канешне, калі гаворка ідзе пра гэтую тэму, вывучэнне гэтай тэмы, ну, насамрэч вельмі часта, асабліва калі ты размаўляеш не з гісторыкамі, а з простымі людзьмі, у якіх досыць абмежаваныя гістарычныя веды, то, канешне, там і русафобскія элементы, яны заўсёды прысутнічалі ў гэтай рыторыкі. Я вельмі добра памятаю тыя дыскусіі. Я на пачатку нулявых, я даволі часта бываў у Венгрыі, і досыць добра, як мне падаецца, у мяне склалася ўражанне о тагачасным венгерскім грамадстве. Вось. І калі размаўлялі пра гэтую тэму 56 год, ну там было бачна, што сур'ёзна нейкіх сімпатый да Расіі асаблівых няма. І гэта звязана з гістарычнымі падзеямі 56 года. У 2010 годзе, калі Орбан вярнуўся да ўлады, ён паспрабаваў вывесці на першы план іншыя тэмы. Першую сусветную вайну, тэрыторыі, якія страціла Венгрыя у выніку першай сусветнай вайны. То бок гэтая тэма, яна прысутнічала куды больш. То бок тэма 56 году, ну яна была трошки за дужкі вынесеная. Асабліва ў апошнія часы, і звязана гэта было з тым курсам, які заняў Орбан. Ну, вельмі цяжка падкрэсліваць тэму 56 года ў публічным дыскурсе, нагадваць пра паўстанне і пра тое, як жорстка яно было падаўлена савецкімі войскамі. Дарэчы, адным з каардынатарам падаўлення паўстання быў тагачасны савецкі амбасадар у Будапешце Юрый Андропаў, менавіта той самы будучы кіраўнік камітэта дзяржаўнай бяспекі, якім так захапляецца сённяшняе расійскае кіраўніцтва. Гэта ж усё Путін, Патрушаў, усе гэтыя іншыя, гэта Бортнікаў, гэта ж усё КДБшнікі савецкага часу, з андропаўскіх часоў, якія сфарміраваліся менавіта у тыя часы, калі КДБ кіраваў Юрый Андропаў. То бок гэтая тэма, яна была выціснута. Ну а зараз тое, што зрабіў Орбан з ягонай арыентацыяй на Расію, гэта толькі было пытанне часу, калі 56 год ізноў выйдзе на першыя пазіцыі ў культуры памяці. У мяне няма адчування такога, што Мадзяр сам, я досыць уважліва сачыў за гэтай кампаніяй, канешне, былі людзі, якія сачылі куды больш уважліва, магчыма, я памыляюся, але ў мяне не складваецца такое ўражанне, што Мадзяр менавіта рабіў стаўку на гэтыя антырасійскія настроі, якія ў Венгрыі безумоўна прысутнічаюць. Але тэма выйшла, і Мадзяр, як вопытны і вельмі таленавіты палітык, ён падхапіў
Таму вось гэты лозунг паўстання рускія дадому зараз так актыўна прысутнічае і фактычна стаў адным з лозунгаў, з галоўных нават тэмаў, заклікаў гэтых падзеяў. Вось. Што тычыцца, і гэта вось цікавы момант, уся гэтая антыукраінская рыторыка, якая ішла, яна сапраўды трэба адзначыць, што Орбан у гэтых антыукраінскіх наратывах, апрасоўваюцца яны там з 14 года, да яшчэ раней былі, ну асабліва з 14 і асабліва з 22 году, ён у гэтым дасягнуў пэўнага поспеху. Антыукраінскія настроі ў венгерскім грамадстве прысутнічаюць. Менавіта таму і Мадзяр паводзіў сябе вельмі асцярожна падчас кампаніі, пазбягаў гэтай украінскай тэмы, бо ведаў, з такімі заявамі, на якія ён нават зараз зрабіў, што Украіна стала ахвярай агрэсіі, і іншае, што гэтыя заявы яны б яму поспехаў не прынеслі. Што тычыцца тых людзей, якія зараз разважаюць пра розныя пачуцці, ну, гэта можна, канешне, рабіць, рэсентыменты, пачуцці, нянавісць і іншае. Тут гэта можна рабіць, але калі ты гэта проста будзеш рабіць на эмоцыях, не разумеючы кантэксту, ну, тады будзеш рабіць адпаведныя вынікі. І гэта тыя вынікі, якія патрэбны Пуціну. Бо тыя людзі, якія сыходзяць з таго, што еўрапейскае грамадства пранізана нянавісцю да рускіх, русафобій і іншае, гэта менавіта тыя наратывы, якія прасоўвае расійскае кіраўніцтва. Гэты наратыў пра тое, што еўрапейцаў цікавіць толькі Расія. Расія. Да 2022 году Расія амаль нікога не цікавіла. Расія не належала да тых цікавых краінаў. Цікавіліся Злучанымі Штатамі, цікавіліся Кітаем, цікавіліся сапраўды глобальнымі краінамі. Расія для большасці еўрапейцаў да 2022 году была перыферыйнай і абсалютна нецікавай дзяржавай. Ну зараз праз тыя пагрозы, якія ідуць, канешне, цікавасць узмацнілася, ну і так, узмацніліся і адмоўныя пачуцці да Расіі. Гэта факт. Гэта можна пабачыць у розных апытаннях, якія ў Еўропе праводзяцца. Але ізноў жа, дамінантнымі гэтыя пачуцці не сталі. Добра, давайте яшчэ адзін, можа быць, ускосны вынік гэтых выбараў. На фоне іх прагучалі словы Трампа пра тое, што трэба выходзіць ўсё ж такі ЗША з НАТО. Як это ўспрымаецца? Ці, ну, уже не адзін раз гучалі гэтыя словы, можа, уже прывыклі як да тых крыкаў воўкі ў показцы, ці ўсё ж такі наколькі небяспеку бачаць еўрапейскія палітыкі ваенныя у гэтай сітуацыі? Ну, канешне, бачыце небяспеку, і гэта непрыемнае развіццё падзеяў, але ізноў жа, калі ўзяць такую метафору, калі ідзе гаворка пра скасаванне шлюба, вось калі ўсё ж такі вось менавіта карыстацца гэтай метафорай з шлюба, які вось хуткім часе будзе скасаваны, то гэта выглядае зараз так, што пакуль гэты шлюб фармальна не скасаваны, еўрапейцы і амерыканцы знаходзяцца ў гэтым шлюбе, які называецца НАТО, але еўрапейскі бок дакладна разумее, што на свайго партнёра Злучаных Штатаў пасля ўсіх гэтых заяваў, якія робяцца, ўсіх гэтых пагрозаў, калі сітуацыя сапраўды будзе вырашальная, і ты не можаш разлічваць на гэтага чалавека. І таму шлюб, скасаванне шлюба, калі яно сапраўды адбудзецца, гэта будзе ўжо фармальнасцю. Зараз, мне падаецца, ўжо дайшлі да такога ўзроўню, калі зразумела, што, ну, так можна, канешне, фармальна заставацца ў гэтым шлюбе, але як мае быць, гэта ўжо, напэўна, працаваць не будзе, таму што наўпрост няма даверу. Пытанне хутчэй у тым, што можа НАТО і праіснуе, і перажыве вось гэты прэзідэнцкі тэрмін Трампа. Магчыма, і не тое, што магчыма, гэта і будзе, у Злучаных Штатах будзе іншы прэзідэнт. І стаўленне яго да НАТО зменіцца. Магчыма, будзе нешта новае. Магчыма, гэты крызіс будзе пераадолены.
Але крызіс у любым выпадку вельмі глыбокі. Ну а што тычыцца разважанняў, ну так, у Еўропе разумеюць сваю залежнасць ад Злучаных Штатаў, ад падтрымкі Злучаных Штатаў. Но ты ж не можаш прымусіць Злучаныя Штаты аказваць падтрымку. Трэба разлічваць на ўласныя сілы. І паступова еўрапейцы гэта непрыемна, але пачынаюць гэта разумець. Ну і я хацеў бы на завяршэнне трошачку закрануць унутрыбеларускую сітуацыю. То бок чаму на фоне чаканага прыезду Коўла, усіх гэтых перамоваў, можа быць спробы іншых пошукаў пасля сыхода Орбана с вот этой позиции, я не ведаю, як там сказать, доверенной особы Лукашенко в Евросоюзе с этого постаменту, режим протягивая репрессии, ануляванне пашпартоў у тых вязняў, якія былі дэпартаваныя з краіны, пагрозы дэпартацыі, высылкі з краіны с беларусам асуджаным па палітычных справаў. Вот праваабаронцаў стала вядома, што людзей, якія зараз знаходзяцца на стадыі апеляцыі перад адпраўкай на хімію, прымушаюць падпісаць абавязательства, што ў выпадку паўторнага парушэння яны могуць быць просто дэпартаваныя, выгнаныя з краіны. Ужо размовы ідуць пра там пазбаўленне грамадзянства. ЕГУ толькі што вот напярэдадні нашай з вами вот пачатку размовы прыйшла інфармацыя, прызналі экстрэмісцкай арганізацыяй, затрыманні, там справа выдаўцоў, там іншае ўсё гэта. Што, чаму, вот навошта гэта, што за гэтым стаіць? Гэта просто машына працягвае працаваць, ці ніякія знешнія чыннікі, змены сітуацыі не ўплываюць на тое, што адбываецца ў Беларусі? Тут я вылучыў шэраг момантаў. Ну, першае, гэта рэпрэсіўная машына, і гэта рэпрэсіўны рэжым, які не можа працаваць інакш. Ён для сябе гэтае рашэнне было прынята канчаткова ў 2020 годзе, што гэтая сістэма, якую Лукашенко выбудаваў пасля 2020 году, яна можа толькі існаваць ва ўмовах рэпрэсіі. Рэпрэсіі даюць гэтай сістэме стабільнасць. Не будзе рэпрэсій, будзе пэўная палёгка для грамадства, адразу пачнуцца тыя працэсы, якія гэтаму рэжыму не патрэбны. Гэта першае. Другое, праводзячы гэтыя кансультацыі, перамовы з амерыканцамі, Лукашенко імкнецца навязаць свае правілы гульні. Паказаць, што мы можам тут і тут супрацоўнічаць, а ў гэтых напрамках падабаецца вам, не падабаецца, але буду рабіць усё, што лічу патрэбным, і нічога вы мне тут не скажаце. Магчымы яшчэ адзін момант, я б яго таксама не выключаў. Ён звязаны з тым, што Лукашенко разумее, што калі ён сапраўды з амерыканцамі будзе прасоўвацца да нейкай вялікай здзелкі, ды магчыма будзе, ну хаця б можа на пэўны момант, ну не спыніць рэпрэсіі, канешне, але ну трошки запаволіць іх, каб стварыць прынамсі больш-менш нармальны прыстойны фон. Таму можа яны разлічваюць, не сыходзяць з таго, што такая сітуацыя можа прыйсці, і імкнуцца зрабіць як больш рэпрэсіўнага зараз, то бок падрыхтавацца да той сітуацыі, калі пад прымусам знешніх фактараў, назовем гэта так, прыйдзецца гэтыя рэпрэсіі трошки запаволіць. Ну вось гэтыя моманты я б адзначыў. І ну яшчэ, конечно, знешнепалітычны фактар, ён таксама адыгрывае гэтую ролю. Я ўпэўнены, што Лукашенку тыя ж выбары ў Венгрыі цікавяць не столькі з таго пункта гледжання, хто перамог, а хутчэй і з пункта гледжання, чаму Орбан прайграў. Хаця ізноў жа, калі Орбана называюць дыктатарам, ну гэта недарэчнае параўнанне. Так, та неліберальная дэмакратыя, на якую зрабіў стаўку Орбан, яна была з відавочнымі аўтарытарнымі тэндэнцыямі. А аўтарытарнага рэжыма сапраўднага у Венгрыі не было.
І выбары яны можа і не былі чэснымі, але яны былі празрыстымі і галасы там падлічылі так, як яно і было насамрэч. І апазіцыйных кандыдатаў там ніхто не здымаў і за краты не кідаў. І так ці інакш альтэрнатыўную думку там выказвацца ўсе магчымасці былі, і незалежная прэса, хаця і пад ціскам пэўным, там па-ранейшаму працавала. І калі Лукашенко назірае вось за такімі сістэмамі, для яго там настолькі шмат дэмакратыі, што ўвогуле гэта сцярпець немагчыма, але калі ён назірае і бачыць, да чаго гэта прыходзіць, што вось Орбан у гэтай сістэме не здолеў захаваць уладу, хаця якія там трукі яны ўжо не рабілі, як яны не маніпулявалі выбарчым заканадаўствам і іншае. Сам, дарэчы, стаў ахвярай сваіх трукаў той жа Орбан. Але для Лукашэнкі гэта дадатковы сігнал на тое, што аніякіх па магчымасці дэмакратычных элементаў быць не павінна, бо гэта заўсёды рызыка таго, што можа самым жахлівым адбыцца для аўтакрата. Гэта страціць уладу. І вось страціць уладу гэтага Лукашенко, канешне, вельмі баіцца. То бок усе спадзяванні на тое, што зараз пад ціскам амерыканцаў будуць рэпрэсіі запальвольвацца, што ціску не будзе, што палітвязняў усіх выцягнуць з-за кратаў, што глядзіш праз пэўны час там хтосьці вярнуцца зможа і працаваць у Беларусі, как бы слаба верыцца. Ну тут бы я ізноў ж, я б тут не так бы не абагульняў бы. Выцягнуць палітвязняў гэтая мэта пастаўлена, і гэта ў выніку вялікай здзелкі, калі яна адбудзецца, гэта досыць рэалістычна. Гэта магчыма. Але мы павінны адрозніваць. Адна справа выцягнуць палітвязняў, іншая дабіцца нейкіх грунтоўных зменаў у Беларусі. У грунтоўныя змены ў Беларусі ў часы кіравання Лукашэнкі я не веру. Што магчыма, і гэта, напэўна, максімальнае з майго пункта гледжання, чаго можна дасягнуць, гэта тое, што Лукашенко, паглыбляючы стасункі са Злучанымі Штатамі, будзе дзейнічаць наўпрост больш асцярожна. Раз-пораз задавацца пытаннем, а як адрэагуюць амерыканцы. А трэба, напрыклад, кінуць гэтага чалавека за краты, ведаюць, што там, можа, Трампу гэта не спадабаецца, альбо іншаму прэзідэнту Злучаных Штатаў. І навошта нам гэта трэба? Ну, гэта тая самая логіка, якая была, напрыклад, у савецкіх кіраўнікоў у 70-е, 80-е гады, у дагарбачоўскую эпоху. Калі яны, напрыклад, вырашалі, каго з дысідэнтаў яны куды кінуць, яны пра сябе разважалі. Ну, ці гэта нам на карысць, што нам лепш зрабіць? Яго кінуць за краты, альбо ў псіхіятрычную клініку, альбо проста выкінуць з краіны. Вось яны для сябе, што нешта трэба зрабіць, але трэба зрабіць так, каб не нанесці шкоду уласнаму рэжыму і рэпутацыі рэжыма. Што тычыцца рэпутацыі, з 2020 году да сённяшняга момента Лукашэнку рэпутацыя не цікавіла. Увогуле, галоўнае захаваць уладу, якімі метадамі ўсё роўна. Зараз, калі ўсё ж такі гэтыя кантакты з амерыканцамі ідуць, і трэба ўсё ж такі сябе больш-менш цывілізавана прэзентаваць, каб усё ж такі прэзідэнту Трампу не задавалі такіх непрыемных пытанняў, хаця Трампу, напэўна, гэта ўсё роўна, чаму ты супрацоўнічаеш вось з такім рэжымам. Урэшце рэшт, у мяне ёсць спадзяванне не на дэмакратызацыю, гэта я не веру падчас кіравання Лукашэнкі, а ў тое, што гэты рэжым прынамсі трошкі будзе дзейнічаць за аглядкай на тое, што скажуць, што падумаюць, што напішуць за мяжой. Калі гэта адбудзецца, гэта палепшыць у пэўным сэнсе, не якасна, канешне, але палепшыць, прынамсі не пагоршыць істотна сітуацыю ў Беларусі. Істотныя пазітыўныя змены, тут я бы вельмі хацеў памыліцца. Я спадзяюся, што калі я з такімі прагнозамі выступаю, што я памыляюся. Але я не веру ў тое, што нейкія сур'ёзныя змены магчымы ў часы кіравання Лукашэнкі.
Дякую вялікім, развітваемся на сёння с нашим гостем, палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманам. Подписывайтесь на YouTube канал спадара Александра, спасылочка ёсць у опісанні да гэтага стрыму. Ну і телеграм-канал таксама не забывайтеся, бо у YouTube канале ён такі больш сур'ёзны, разважлівы, а больш гумарны у сваім телеграм-канале. Ну і безумоўна не забывайте про YouTube канал Еврорада. Дякую вялікі ўсім, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.